что, ребятушки, мы в Праге, за моей спиной знаменитые часы, которые что-то там отбивают, но мы, белорусы, у гэтым проекте распавядаем не про то, что у Праги там есть некий гадзінічак, и он грукае. Я тут. Сегодня мы начинаем с Франтишка Скорыны, фронтмен адраджэння, наш Леонардо да Винчи. Гадзінічак там грукае, Рыгор таксама грукае, карацей. Прага, наш проект, гэта топ, погнали. Подписывайтесь. Олесь Сивулин, Рыгор Остапеня, мы вас любим. Погнали, любимец. Не меня надо снимать, снимай людей, типа, что тут много людей разных. О, небо красиво. Опусти вот так вот, видишь, они идут пешком. Нормально. Блин, вот Рыгор, на контрасте после Швейцарии, обязательно посмотрите наши 4 выпуска из Швейцарии. Ну, Прага кажется какой-то вообще такой живой, какой-то прям супер туристической и все такое. У тебя какие первые впечатления от Праги? Ну, досить логично, что люди не ездят туды, где за то, что ты дыхаешь поветром, ты повинен уже платить. А Прага, я думаю, по своих ценах на ежу, там, на алкоголь, ну, то, что любят туристы, ну, короче. Ну, я, напевно, як Менск, тому досить логично, что вся Европа накіровується сюди и тут гуляє. Как думаешь, что Скорына тогда по твоей же логике выбирал место, где напечатать первую книгу на старобелорусском языке и вообще первую книгу вот в Восточной Европе? Прага в той час была буйным, да и застаецца теперь, да, буйным европейским центром, где развивалась культура, где развивался в той час книгодрукавання, и по сути это была аж эпоха адраджэння. Ты сравниваешь нашего Франциску Скорыну с их Леонардо да Винчи. З іх Леонардо да Вінчі. Тому що це, по суті, суаўтары одной епохи, це початок 16 стагоддзя, калі развіваецца кнігадрукаванне, гуманістычныя ідэі, рост гарадоў, бла-бла-бла. Імкліва расце прыватны сектор эканомікі, ідзе IT-бізнес, незалежныя СМІ паўсюль. Адчуваецца, што набліжаецца 20-й год. Калі сур'ёзна, да Вінчі і Скорына гэта, по суті, досить подобные особы для своих краін. Ободва были универсальными людьми, сполучали в себе и культурные зацікавленности, и навуковые зацікавленности. И ободва, по сути, гуляли в одной ілюзії. Ну, конечно, параўноўваць з да Вінчі, ну, может быть, некоторая натяжка, да? Калі параўноўваць, то есть по футбольному, то гэта, конечно, наш Скорына, гэта бате своей эпохи росквіту. То бок команда, может быть, она была и сярэдняя ў межах Европы, але на куражы могла і грандаў хлопнуць. І гэта больш-менш рэчаіснасць для нешматлікіх беларусаў таго часу. Ну, па сутнасці, Скорына адзіны, хто настолькі шмат дасягнуў, аб'ехаў увесь свет. Ну і гэта ж таксама немножко гісторыя пра эміграцыю, да, што вось зараз шмат беларусаў знаходзіцца ў эміграцыі. І, ну, по суті, він показав, що треба робити цю еміграцію. Треба просто показувати клас, їздити по всьому світу, здобувати узнагароди, робити нечто цікаве, розвивати які нові технології, які будуть корисні для твоєї нації. Ну, ви Скорину все і показав. Все розклав вам Скорину, що ви мені хочете. Короче, пока мы идем к памятнику Франциску Скорине, мы решили, проходя мимо Карлова моста, попробовать зафигачить портрет Франциска Скорыны. It's Francis Skorina. It's the first person in Belarus who published a book, and he lived here, but he has actually no mustache, so please be without mustache. Making caricatures from the photo is... По-моему, дивноватый отказ. Він, короче, просто не захотел наши брудные бабки. Але зараз мы запытаемся еще у джентльмена. Честно говоря, они такие предъявляют как будто претензии нашему земляку, чего у вас нет фотки нормальной. Мне подается, что они просто боятся некого перемалевывать, какой они не ведают. Мало тебе кажется, видно, что они не нацистом. Пособника нацистов замалевал. Главное еще такие говорят, кто это? Как можно не знать, кто такой Франциск Скорына? Просто пассажиры незразумелые, не? Не будете ведать, кто такой Франциск Скорына? Вот и будете сидеть на мосту и все. Альбо под мостом.
адзін з галоўных фэйкаў, звязаны з Францішкам Скарына. Чаму яго малявалі з усамі? Ну, мы думаем, што гэта фейк. Мы дакладна не ведаем, але ёсць распаўсюджанае меркаванне сярод навукоўцаў, што вусоў у яго насамрэч не было. Яны з'явіліся проста таму, што нехта, калі раней малявалі, то там падаў цень, і мастак хацеў адлюстраваць гэты цень, выйшла так, што ён з вусамі. We would like to make a painting from this photo. It's just now, yeah. Just now, it's caricature you want. Yeah, probably. Is it okay if I draw the mustache? Because otherwise I have not the feeling that it's the same. Yeah, okay. It's okay. Все-таки з усамі. Ну, гэта таксама, відаш, цікавая байка пра гісторыю, да? Што вось калі чалавека ўспрымаюць вось так, то пасля табе досыць цяжка адмовіцца ад нейкага вось гэтага старога, спрадвечнага успрыняцця гэтай асобы. Без вусоў нема Скарыны. Вусы Скарыны фейк ці не? Ну, гэта трэба даведацца. Давайце вы напішце свае каментарыі, ці былі ў Скарыны вусы, ці не было. І будзем разам разбірацца. Калі наше відэа, вось гэта, пра Францыска Скарыну, набірае 100 тысяч праглядаў, ты і я дзень ходзім з вусамі. Ну, то есть, збрываем усё, пакідаем толькі усы. Не так і страшна. Гэты челендж мы прымаем. 100 тысяч праглядаў і мы ходзім з вусамі. Блин, ну мне здаецца, вельмі класна атрымліваецца, не? Пытанне толькі ў тым, ці будзе падобна на Лукашенко. Не, ну чувак не зря 20 евро зарабатывает. Мы зрабілі гісторыю, як заўжды. Мы давай разыграем этот плакат среди наших подписчиков. Что нужно для этого? Напишите, пожалуйста, почему Франциск Скарына это топовый топ. Просто любое сообщение под этим видео, подпишитесь на канал, и автору самого креативного сообщения, самого креативного комментария о том, что Франциск Скарына это топов за топ. Атрымаеце вось гэта. Прышлі вам на пошту. Калі хочаце, можам заодно паставіць аўтограф Алесі Ігуліна. И раз на пень. Мы зрабілі карикатуру Францішка Скарыны. Выглядае не ідэальна, але здаецца падобна. Ну что, хлопцы и дзяўчаты, мы прыйшлі да аднаго з знакамітых месцаў, дзе ушанавана памяць Францыска Скарыны, і сёння нам будзе пра яго распавядаць найлепшы даследчык Скарыны ў Празе. Вось гэты чалавек. Павел Котаў, калі што. Гугліце, смотрите. Франциск Скарына, чаму гэта топовый топ? Мне вельмі падабаецца, як культурны герой. Скарына, калі паглядзець, то гэта гісторыя пра чалавека з мяшчанаў, зноў ж такі з людзей, которые рызыкуюць, праяўляюць ініцыятыву, которые едзе вучыцца, которые адкрыты свету, адкрыты новаму. В той же час он такой мае упэўненасць сабе, нейкую такую нахабнасць, новыя рэчы рабіць, спрабаваць іх прывіць, ведае сабе сваю вартасць і фактычна адукоўваецца, друкуе кнігі, пашырае розныя тэхналогіі. Вось калі простым языком. Яго праект з друкарствам. Гэта такі стартап, які можна параўнаць з чым, напрыклад, з тэлеграмам, я не ведаю. Тэхналогія, которая фактычна змяніла свет. Кнігадрукаванне, магчымасць рабіць кніжкі танней, хутчэй. Гэта як сучаснасць, як інтэрнэт, смартфоны. Хутчэй смартфоны па доступу, тому што зараз у нас камп'ютер з сабой мы носім. Скарына гэтую тэхналогію, якую бачыць у Еўропе, ён пераносіць, выкарыстоўвае. Пры гэтым в пэўным сэнсе папулярызатары яшчэ. То бок гэта ўявіць такі папулярызатарскі відэа для YouTube. Вось ён хоча гэтую біблію, вельмі важную кнігу чалавека, наблізіць. Таго ёсць такая прадмове, ён тлумачыць, чаму трэба чытаць Біблію. Ён кажа, што там хочаце ўсё знойдзеце в Бібліі, хочаце там нейкіх рыцарскіх раманаў, то вот вам кнігі макавейскія, а не вот то, что вы читаете Трою, Александры, это были такие вядомые рыцарские романы, переклады их. У Празе целых 3 месцы, которые Скарыну так ці інакш узгадваюць. Мы вось на адным з іх, і тут гэта дошка мемарыяльная, которая тут вісіць з 96-го года, скульптор Алесь Данес. І яна ўзгадвае тое, што тут у 1517 годзе Скарына надрукаваў кніжку
першую. Менавіта ў гэтым зданні ці... То, дзе мы знаходзімся, гэта зараз нацыянальная бібліятэка, а это, в прынцыпе, комплекс езуіцкай акадэміі. То бок, это езуіцкі універсітэт. Ну, калі раптам хтосьці з вас у Вільні быў, він побачыць, што тут такая падобная архітэктура. Таму езуіты прыйшлі тут тады, калі ўжо Скарына памёр. Таму дошка, яна хутчэй сімвалічна. Тут згадваецца, што ў старым месце, ну, то бок, у раёне горада. Таму яна дакладна з месцам не звязана, але месцам мы там яшчэ пойдзем, яно з мінулага года таксама прыпамінаецца. Гэта месца, дарэчы, гэта знак, ён з'явіўся летась. Фактычна неяк так урачыста быў адкрыты 25 сакавіка. Але чаму яно тут? Тут, бачыце, напісана «Домус Инститорис Северинус», дом купца Северина. Такі даследчык пражскі, Ілья Лемешкін. Ягоная была такая ініцыятыва, таму што ён фактычна доказаў, што хутчэй за ўсё дом, якім Скарына друкаваў кніжку, знаходзіўся Вось тут, так? Там, дзе зараз парк, гэтага парка не было, стаялі дамы старыя. І ў адным з гэтых домаў гэты дом меў такі купец Северын, і ён там зрабіў такую друкарню, то бок, калі вы хацелі друкаваць кнігі, вы ў яго прыходзілі і там друкавалі. То бок, ён здаваў у аренду абсталявання. Ну і там друкаваліся розныя чэшскія, напрыклад, побач там габрэйскі горад, габрэйскія. І, адпаведна, Скарына з 1517 па 19-20 тут сваю біблію друкаваў. Для мяне вельмі прикольна, што вось прям у цэнтры Прагі і вось тут беларуская гісторыя. Так. Павел, такая, дзе магіла Скарыны? Дзе магіла? Хутчэй за ўсё ў Чэхіі, дзесьці была. Знайсці кагосьці пахаваную ў 16 стагоддзі, на жаль, вельмі складана, таму што людзі паміралі, іх захоўвалі, хутчэй за ўсё ў могілках пры касцёле, але вось пры кожным касцёле здесь стаялі могілкі. Могілкі вы не бачыце, таму што яны потым, як горад развіваўся, пераносіліся, выносіліся. І толькі калі хтосьці быў больш багаты, мог дазволіць сабе ў самім касцёле пахаваць там. Але гэта рабілі вялікія, вельмі важныя фактычна арыстакраты. Скарына ўсё ж. Хоць ён быў і вельмі шанаваным вучоным мужам, хутчэй за ўсё не меў. Але я думаю, што яшчэ можна штосьці пашукаць, тэарэтычна знайсці, але мала крыніц захавалася. Ці варта стварыць нейкае месца ушанавання ягонай памяці, як кінотаф, так? Ну, я думаю, што яго можна ушаноўваць в іншых варыянтах. А як? Вось калі вы паглядзіце нашы помнікі, ёсць нейкі такі культ кнігі, але ён такі атрымліваецца крыху чэшскі, дзе настаўнік заўважыў, калі ім паказваў, ну да, вы любіце такія кнігі. Ну, это такой культ, знаеце, калі кніжка не чытаеце, то ставіць назву, это кніжка. Это як людзі, которые, я люблю паперу, шыкоўныя выданні, а самі я просто не чытаюсь. Таму мне здаецца, што такога культа шанавання можа нават асабліва не патрэбна, бо, зноў ж такі, Скарына цікавая менавіта сваёй такой дынамічнасцю і жывасцю. Ён паходзіць з гэтага асяроддзя мяшчан беларускіх. Чым цікавыя мяшчане? Есть шляхта, которая там за тое, што за военную службу атрымлівае землю, там сяляну, з гэтага жыве. Але як бы мяшчане, яны займаюцца больш, скажем, гандлем, рамесніцтвам. То бок занимацца гандлем, это зноў ж таки мець сувязі, там налажваць, часам рызыкоўна, часам не заўсёды метады з канкурэнтамі, бацька Скарыны узгадваецца акурат скарзе купцоў з Вялікіх Луг, на якіх напалі палачане. А распавядзі крыху падрабязней, што за гісторыя? Да вялікага князя літоўскага скаргі проста з маскоўскага боку, сярод іх, што на купцоў з Вялікіх Луг напалі палачане, сярод якіх Лукіян Скарына. Так што першы Скарына, вось прозвішча Скарына, з Полацку, яно згадваецца ў 1447 годзе. І зноў ж таки в кантэксце скаргі, Скарына, здаецца, паставіў воз у Рыгу, там яму не заплацілі, гэты Грыцька Скарына паслаў, каб яго там вырашылі пытанні, там, здаецца, а гэтага чалавека закавалі кайданы. Ну, то бок, як бы,
бізнес був больш жорсткий. Було б круто, каб калісьці вось пра гэта сяроддзе знялі такі серыял. Не гульні прастолу, але ізноў такі з Карыды на кніжках з Карыны мы маем запіс аб тым, што, напрыклад, зроблена это было накладам, то бок выдаткамі Богдана Онковіча. Гэта такі мещанін віленскі, бурмістр, здаецца, радні. То бок само выданне это быў праект вось мяшчанаў, як бы зноў ж такі купцоў, которые вырашылі прафінансаваць. І тут пытанне, колькі ў ім было такога адукацыйна-рэлігійна, а колькі гэта быў вот такі стартап. Ну, сэнс у тым, што гэта кніжка ж раней былі дарагія. То есть это как в крипту вложиться сейчас, да? Ёсць вельмі штосьці, што робіцца дорага. І тут вы раптам ёсць тэхналогіі, которые досі вельмі робяць стан. Адзінае, што хутчэй за ўсё спажыўцоў шмат не знайшлося. Доўгі час в Празе, у пражскім метро была скарынаўская пасхалка. То бок там стаялі такія дысплеі, дзе чалавек мог там патыкаць і там расклад знайсці, як паедзе. І рэч тым, што іх абслугоўваў беларускі айцішнік. І там яшчэ можна было націснуць і будзе і прамую лінію патрапіць, напрыклад. Ну, там спытацца, што даехаць. Такі сервіс быў. Так вот, калі эта прямая лінія не працавала, типу, вночі, там ось такое скарынаўскае сонце показывало, что типу, это такая была пасхалочка. Хто казаў, што добрацца да помніка Францыску Скарыні лёгка? Вось просто мы ўжо ідзем у гору. Карацей, быў тут месяц назад, мне не было асабліва часу, каб хадзіць тут шмат. Таму я вырашыў прабіжацца па ўсіх скарынаўскіх месцах. Я апрануў красовачкі, тыры-пыры, бегу. И тут я зауважаю, что я бегу сейчас в гору. Может, это еще показать лестницу, которую мы зараз бачим. Я уже ничего не могу показать. Я стомился. Ну, вот Саша стомился, а я пробежал, як король, нават не задыхнуўся. Гэта сапраўды гісторыя пра беларусаў, якія ідуць наверх, не гледзячы на ўсе цяжкасці і перашкоды. Беларусы, лайк, а не то гэтага відэа можа і не быць. Побежали. Ну, вось бежы. Ну что, еще немножко пробежимся? Ну ладно, погнали. Давай восстанови дыхание сначала. Зараз мы у самым цэнтры пражскага града. Трэці двор, то бок самы такі старажытны. Сотні тысяч турыстаў пражскі град наведваюць. Вы калі першы раз прыязджаеце ў Прагу, таксама ідзеце на пражскі град. Але трэба ведаць, што Скарына таксама хадзіў, быў на пражскім градзе. У дакуменце, які ягоны сын атрымаў пасля смерці, напісана, што ён быў каралеўскім садоўнікам. Адпаведна, каралеўскія сады былі побач з градам. Адпаведна, Скарына дзесьці тут мусіў і жыць. Дакладна, вон там злева на тым месцы стаяў дом, дзе ягоны сын быў такім пажам у чэшскага саноўніка прылата. І мы ведаем, што ў 1541 годзе быў такі пажар на малай стране, ўсё амаль пагарэла, і ягоны сын тут загінуў. А потым праз 12 год старэйшы сын прыйшоў сюды па дакументы, каралеўская канцылярыя выставіла, што доктар Францішак, наш садоўнік, сапраўды быў такі, і сын атрымаў права на спадчыну, у тым ліку і кніжкі, так што такое ўсё. Там быў проста дакумент, якім пацвярджалася, што такая даведка аб смерці, што сапраўды памёр, і сын мае права на спадчыну патрабаваць там грошы, нейкія пазыкі, і у тым ліку і кніжкі. А сам Семён Рус, наша частка таксама называлася Руссю, ён падпісваўся сейчас Семён Рус з Полацка, пры гэтым цікава, што сам ён хутчэй за ўсё Полацку не нарадзіўся, але вот з Полацка было круто, напэўна, падпісвацца. І як і бацька быў доктарам, як і бацька быў таксама садоўнікам, правда, ўжо не ў Празе, а ў такім прыгожым паўднёва-чэшскім горадзе, як Інжыховградец, там захаваўся палац таксама. Францыск Скарына быў доктарам? Так. Падаве ў 1512 годзе ён атрымаў дыплом доктара лекарскіх навук. А ты што? Я доктор социальных наук. Коли что-то с тобой, Саня, здарится, я ничего допомогти не смогу.
Мы в королевских садах. Так. Объясни мне, почему здесь нельзя ходить по газону? Тому що це ж тобі не байки сюди, королівські. Тут була така історія. Ну, речі в тим, що Францішк Скорина, він в кінці свого життя згадується як садовник Фердинанда, чеського короля, імператора Римської імперії, ну, коротше, такого вельми високого монарха, неважного. І менавіта Фердинанд вирішив заснувати королівські сади. Тоді це стало модним в Європі на сади. І кожен серйозний монарх, тим більше такий великий, як він хотів мати найбільш класні сади. І, можливо, Скорина був одним з перших, хто тут працював. Але цікаво, що ми зараз ось ідемо в той час, який Фердинанд будував для своєї жінки, такий невеликий палац. Є пару історій ось з того часу, як будівництво відбувалося. Там були італійські муляри, які не сильно працювали. А завхоз, глава адміністрації короля по Чехії, Гриспек, і він писав зараз королю, вот ленивые эти муляри, не працюють. Там ще була проблема, що їм платили погодинно, а я писав, блін, такі вони нічого не роблять, і від'їжджають на халтури там. Але от ти казав, чому нельзя ходити. Тут здається така ситуація, приходять ті муляри до Гриспека, до этого секретаря і кажуть, а ми не будемо працювати. У нас сперли інструменти садика такі. Інструменти непрості, поки ми їх нові не зробимо, ми коротше не працюємо. І він почав шукати. На інструментах були клейми, на всі ринки пражські, сказав, типу, щоб гляділи, коли вспливуть. Сплили. І, до речі, в цьому контексті згадується і Франтішек. Можливо, це був Скорина. Ну, такий Франтішек – садовник, якого опитали по цьому ділу. Він сказав, нічого не трогав. Ну і саме цікаве, що інструменти сплили, спіймали людей, спіймали ще, вскрили цілу банду. І, як пише в листі, ми їх двоїх там повісили, а остатніх повісимо не в забаві. Так що ти кажеш, що ми тут ходити нельзя по газону. Ну і ось ми дійшли, і ось гэта літограда королеви Анни. Король Фердинанд будував, тобто часи, коли Скорина був у Празі, то все будувалося, ставилося. Один з таких перших ренесансних будов у Празі. Ну что, спадарства, як вы ведаеце, Прага это не толькі город, дзе у гэтым годзе Макс Корж даў свой топовый канцэрт, але гэта таксама город, дзе есть ажно 3 месцы ушанавання Францішка Скорыны, і мы знаходзімся акурат на гэтым 3-е месцы. І цяпер слово эксперту. Речі, третє, оно по факту саме старейше, я думаю, що помнік був у 96-м десятилетті. Скорина згаданий 2 рази, фактично, там, де написано про Францішку Скорину. При гэтым яны все присвячені криху розним сферам діяльності Скорини. Коли перший в старым городе присвячена книга друкованню нам нагадує, то гэты помнік, які знаходиться неподалёк від королівських садов. Там така шильдочка висить, валун, до речі, з Полоччини привезений, з землею з Полоччини. Гэты помнік узгадує Скорину як королівського садовника, який в кінці свого життя був садовником у Фердинанда II Габсбургського. І ось гэты помнік згадує менавіта ягоную дзейнасць, але не тільки бачите, ён трымае ў руках книгу, а в другой руце тримав місяць тому ще перо, яке зараз крали. Чому його ворують так? Ну, тому що думаю, що воно металічне, його вже крадуть не перший раз, воно вже металічне, але ось опошній вор промахнувся, тому що ми вже зробили заміну, некалькі яны пластикові, одлиті, просто чорне пофарбовані. І зараз тільки знайти копію, у нас 3 екземпляри, насамрэч, білоруси яны зробили, якби запасливі, продумливі. Ось, тому Скорина хутка атрымае запасное перо. А ў цэлым мы бачым, наколькі рознабаковая дзейнасць Скорины, як розныя, зноў ж такі, месцы, дзе ён працаваў. Вось ёсць гісторыя, працаваў, напрыклад, Кёнігсбергу, цяперашні Калінінград. Там наогул дэтэктыўна-шпіёнская гісторыя. Скорину як выдатнага доктора і лекара. Калі вы скажете, чому він доктор і ботанік, ну це вельми близько було в той час. Фактично медицинський факультет це був природознавчим факультетом, тому що, щоб когось вилічити, треба зробити ліки, а ліки ти робиш з рослин, тому треба ведати рослини, тому нічого дивного, що від лікаря він став ботаніком, на той час не було.
Але вось, у 30-м годзе 1500 яго да сябе захедханціл прускі герцог Альбрехт. Ён прыехаў у Кёнігсберг, а потом вельмі хутка адтуль з'ехаў в Вільню, і герцог потом пісаў: верніце, таму што ён звёз, дарэчы, абсталявання для кнігадруку і яшчэ пару людзей, сярод якіх там габрэйскага доктара, якого таксама хедханціл, бачыце, сыходзіў з супрацоўнікамі, вярнуўся ў Вільню, сталіцу Вялікае княства Літоўскае, і такім Скарына займаўся. Скарына пасядзеў у турме пасля гэта, але гэта не звязана са шпіёнскай дзейнасцю, але... А за што ён сидзеў? За пазыкі свайго брата. Яго брат яго займаўся гандлем, гандляваў ён рознымі пушнінамі, шапкамі, футрам. Вось, і ён памёр, і Скарыну чамусьці затрымалі за пазыкі брата, што было неправамоцна, таму што у брата быў сын, і ўсе пытанні па спадчыне мусілі быць да сына, а не да Скарыны. Больш за месяц Скарына пасядзеў у турме Познані. І уже выйшаў адтуль, уже завярнуўся да караля, каб ему выдалі прывілей, каб такого больш не здаралася, каб вучонага чалавека называлі валацугай. Так што, бачым, Скарына яшчэ адстояў свой гонар і сваю свабоду юрыдычна. Простае пытанне для тупых. Францыск ці Францішак? Францішак, дарэчы, лепш. Ну, па-першае, Францыск — гэта такая форма агульная, па-лацінску Францискус, Франциско, але доктарам Францыскам ён падпісаны, напрыклад, на Бібліі, але ёсць, напрыклад, акравер, дзе напісаў Францішак Скарына. То бок Францішак — это форма, якой ён карыстаўся, которая таксама наша. Таму мне больш Францішак падабаецца, в прынцыпе. Але і Францыск нормальны. Ну вот, Павел, Паша мне таксама заходзіць нормально. Што ты думаеш, калі медалём Францыска Скарыны узнагароджваюць Ігора Тура? Праз 10 год пасля адкрыцця гэтага помніка, я ўжо ў празе быў, мы акурат рабілі, памятаю, акцыю ордэн Скарыны героям Беларусі. Калі вот Кіркораву далі, все. Ну, што я думаю, что тут думать? Не надо, что это выглядает. Еще одна з высоких узнагород, яна так абесцэньваецца, даецца людзям не вельмі выразных культурных якасцяў, і да Беларусі амаль што не маючых ніякага дачынення. Праспект Францыска Скарыны быў? Будзе? Ну, вуліца ёсць. А праспект? А не ведаю, яшчэ людзі кажуць, уже ніхто не блытаецца. Не, уже не кажется. Машэрова уже не блытает, где знаходится. Уже победители, незалежности. Проспект варты. Я думаю, что это так само было символично и классно, что Франциск Скарына. Я уже кажу, Франциск Скарына вельми яркая постать, с которой можно гонориться, и которой можно гонориться и рассказывать людям по всей Европе, потому что свои следы и свой унесок, и он вез, так сказать, унес шмат в яких местах па-за Беларусь. Сняли очередную серию. Какие впечатления? Я думаю, что мы набираем обороты. Коли ласка, подписывайтесь, пишите, подобается вам это шоу, не подобается. Мы, коли что, его можем и зачинить, как бы нам то что. Калі Рыгору пофіг, мне не пофіг. Францыск Скарына гэта быў не толькі чувак, які быў у нас на дзённіках, а каб мы ведалі і ганарыліся гэтым славутым беларускім амаль маім земляком. Ён з Полацка, я з Оршы, ну вы ж ўсё гэта ведаеце. Вся краіна Беларусь з Оршы. Давай уже придем до гэтай думкі. Калі у вас у Салігорску нешта будзе, тады і паразмаўляем. У нас зон нема там, да. Так что мы немножко обгоняем, я думаю. Карацей, дзякую вам вялікі за прагляд. Дзякую, што даглядзелі гэта відэа до конца, і мы ўжо пагналі здымаць наступную серію. Мы зробім яшчэ одну серію про Васіля Быкова і Ларису Єнюш. Ой-ой-ой-ой-ой. І давай ще зробимо серію про БНР. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І бонус накинем. Бонус Радіо Свобода. А мы гоним далей. Все, покуль.